Привітання усім! Ми раді зустрічі з вами у новому 2019 году. Добрый день, дорогие наши сябры! Даша, я хочу повіншаваць тебе со святом и подарить вось такую прыгожую ляльку. Мне здаецца, усе дзяўчынкі на свете любят такие ляльки. Звоночек, вясёлая, задорная лялечка. Яе задача прыносіць у дом радасць і вясёласць. Гэта аберег добрага настрою. Чалавек, які дорыць званочак, жадае свайму сябру атрымліваць толькі добрыя звесткі і падтрымлівае ў ім радасны і вясёлы настрой. Трымай! О, якая прыгожая! Вялікі дзякуй, Данік, мне вельмі прыемна. У хуткім часе у маёй сяброўкі будзе дзень нараджэння, і я хацела падарыць ёй таксама ляльку. Тым больш, што яна збірае іх. Скажы, калі не сакрэт, а дзе ты іх набыў? Ты ведаеш, Даша, я пазнаёміўся з цудоўным чалавекам, Ольгай Віктараўнай. Яна працуе ў нашым раённым цэнтры рамёстваў. Менавіта яна параіла зрабіць такі падарунак. Менавіта яна ведае ўсё пра беларускія лялькі. Данік, урокі скончыліся. Давай зараз пойдзем у цэнтр рамёстваў і таксама я выберу падарунак. Давай пойдем. Ольга Вікторовна, познаёмцеся, вось моя сяброўка Даша. Прывітанне, Даша. Добрый день. Ольга Вікторовна, калі ласка, дапаможыце мне выбраць падарунак на дзень нараджэння для маёй сяброўкі. Конечно, табе дапамагу. У беларусаў было некалькі соцень лялек на ўсе выпадкі жыцця. Гэта не проста цацка, гэта частка культуры кожнага народа. Некаторыя лялькі проста аберагалі гаспадароў, а з некаторымі проста забаўляліся. Іх можна падзяліць на гульнявыя, з якімі проста дзеці гуляліся. Можна падзяліць на абярэгавыя, якія ахоўвалі, і таксама абрадавыя, якія рабіліся пад некае свята. З гульнявых цацак, з гульнявых лялек у нас ёсць такі зайчык на пальчык. Гэта не проста зайчык, гэта сапраўдны сябра. Яго рабілі малому, калі ён ужо мог трошачкі гаварыць, калі ўжо трошкі разумеў. І калі дзіця заставалася адно ў хаце, яму надзявалі на пальчык такога вясёлага зайчыка, яму было весялей, не так страшна. Называецца «Адарак на падарак». Гэта была першая лялечка, якую рабіла дзіця само. Гадоў з 4 бабуля вучыла ўнука ці ўнучку рабіць такую цацку. Чаму адарачак на падарачак? Бо дзіця рабіла яе дзеля таго, каб падзякаваць за нейкія падарункі чалавеку, які да іх прыйшоў. Проста за добрае слова, чи чалавек яму спадабаўся. Ёсць такія з гульнявых лялек кулачнікі, такія цікавыя лялечкі. Іх рабілі хлопчыкам, каб яны вучыліся, скажем, біцца, бо мець кожны хлопчык. Вось такія паваротлівыя ручкі, тут каменчыкі цяжкія, і трэба было удвух так взяць, збіць шапку. Хто каму заб'е, той і будзе сапраўдны такі моцны хлопец. Гэта лекавая траўніца. У мяшочку там знаходзяцца лекавыя пахучыя траўкі, якія мы збіраем самі. Вось, яна ахоўвае ад хвароб. Трэба прынесці, як кажуць, у хату, паразносіць па пакоях, трохі так паразмяць, і тады будзе такі сапраўдны лекавы пах. Вось. Яшчэ яе рабілі малому дзіцяці,
подвешивали где-нибудь у калыску, і калі яно краналася гэтай лялькі ручкамі, то таксама супакойвалася ад гэтага водару. Была яшчэ аберэгавая крупелечка. Яна з'яўлялася ў кожнай хаце па восені. Калі збіралі урожай, частку урожая, насыпалі ў такі мяшочак і скручвалі такую лялечку. Яна стаяла ў хаце цэлую зіму, давалі яе гуляць дзецям, каб яна напаўнялася такой энергіяй жыцця. Вось. І тады вясною сеялі, бралі трошачкі, хаця бы трошачкі зернятак на першы пасеў. Лялечка багач. Гэта пара да крупельнічкі. Калі ў хаце была і крупельнічка, і багач, то іх заўсёды ставілі разам. Вось. У яго таксама у мяшочку зерня. Рабілі яго, каб гаспадары былі сытыя, каб яны былі ў дастатку. Вось. Яшчэ гавораць, што калі такая лялечка багач з'яўляецца ў хаце, то ён шукае сабе доўга месца. А калі знаходзіць, то ён становіцца зусім непрыкметным. Яшчэ ёсць такая лялька, берастушка. Берастушка, бо яна зроблена з берасты, з бярозавай кары. Вось, яшчэ яе называлі бабуліна лялечка, таму што яе рабіла бабуля свайму ўнуку ці ўнучцы з нагодай, каб яна яго аберагала. Казалі, што можна пакласці ўнутр нават якую-небудзь запіску, такую, з пажаданнем добрага жыцця да дзіцяці, альбо нават якую малітву. Яшчэ ёсць такая прыгожая лялечка, званочак. Званочак павінна звініць, і яшчэ яе называюць проста лялечка на добрую весць. Вешалі яе дзе-небудзь у дзвярах, калі хтосьці заходзіць, каб яна прыносіла толькі добрыя і радасныя звесткі. Такая жаданіца. Жаданіца, яна асабістая лялечка. Яе рабіла дзяўчынка і нікому не паказвала. Жаданіца, яна спаўняе жаданні. Для таго, каб гэта лялечка спомніла якое-небудзь жаданне, трэба было заўсёды падарыць. Можна было павязаць якую стужачку ці які гузік, вось, і сказаць, што вось паглядзі, якая ты прыгожая, за гэта ты зрабі мне ці дапамажы мне вспомніць якое-то жаданне. І хавалася у куфар. Раней быў куфар, і вось есть такія лялечкі, которые былі такія асабістыя, то яны хаваліся у гэтай куфар. Жаночае шчасце называецца. Жаночае шчасце, яно такое маленькае, але гэтай лялечкі такая доўгая каса, на якой стаіць гэта лялька. Лічыцца, што ў валасах вся сіла, ці ў чымсьці памагаць, то гэта сіла можа дапамагчы. Лялечка абярэгавая. У яе такі бярозавы колышак, бо бяроза лічыцца такім ахоўным дрэвам, жаночым. Вось. Рабілася яна таксама, як абярэг у хаце, каб там быў дабрабыт, і заўсёды такі супакой. Яшчэ ёсць такая цудоўная маленькая лялечка, вось, называецца яна спадарожніца. Рабіла яе заўсёды калісьці маці сыну ці жонка мужу у дарогу. Яна была як абярэг. Клалі сюды у катомачку зернятка, каб путнік быў сыты ў дарогі, чырвоную нітачку, каб путнік мог знайсці дарогу дамоў. А яшчэ маглі горстку роднай зямлі. Таксама, каб путнік, калі быў у дарозе, то памятаў о роднай хаце. Дзесяціручка. Вось такая лялечка, у яе 5 пар рук. Рабілася яна, дарылася на вяселле маладой дзяўчыне, якая выходзіла замуж, каб яна ўсё паспявала. Каб спадабацца маладому мужу, то трэба было рабіць за 5. Так раней гаварылі.
Ще робили дівчата у підлітковому узрості, чи мама дочці каптає так само поспівала, може в учобі, чи ще в нечому. Купалка. Мы их робили до свята Купала, вы ведаете такое свято. Ось. Робиться на такому крижику и повязываются такие стужки. Купала в ночь эту лялечку справляли по раце. И лечилось, что жадання те сповниться. А не могла робити дівчина, яка вже була замужня, то вона на этой стужке могла проговорить некие свои незгоды. Еще засталась у нас такая цікавая лялечка. Эта лялечка на счастливое замужжя. Робила дівчинка, яка хотіла вийти замуж. Має 7 камерок, і у кожної камерки вона загадувала некие риси характеру, які вона хотіла бачити у своїм мужем. Зроблену лялечку на замові не покупали за гроші, її викупали. Господар приходил, забирал лялечки, заставлял тканину, мог заставить некие речи, подарунки. Еще додаток хочу сказать, что такие лялечки робили без ножниц, без иголок. Лечилося, в життю було не колоте і не різане. І ще, як ви зауважили, вони безлікі, виявила ляна тканина, бо лічилося нема твару, нема душі. І в таку лялечку не може вселитися нека темна. Так вона могла оберігати і остерігати свого і допомагати своєму господару. Тому, Даша, я лечу, что ты можешь выбрать для своей сяброці ось таку пригожу лялечку. Думаю, що вона тобі так само сподобається. Вона буде справжнім таким подарунком, буде сповняти її жадання, аховувати. Дякую. Даник, я ведаю, что ты любишь вандровать, и мой подарок для себе вось гэта подорожница. Вялікі дзякуй табе, Даша. А вам, сябры, да пабачэння.